Дональд Трамп пасля тэлефоннай размовы з Пуціным абвясціў пра рыхтаванне двухбаковай сустрэчы прэзідэнта Украіны Уладзіміра Зяленскага і кіраўніка Расіі. Канцлер нямешаны Фрыдрых Мерц удакладніў, што гэта можа здарыцца да канца жніўня. Пасля можа адбыцца трохбаковая сустрэча з удзелам лідара ЗША. Паводле інфармацыі агенцтва «Франс Прэс», Пуцін пагадзіўся на такія ўмовы. Амерыканскі прэзідэнт патэлефанаваў кіраўніку Расіі пасля перамоваў, што прайшлі ў Белым доме. Спачатку Трамп адзін на адзін сустрэўся з Зяленскім, пасля да іх далучыліся лідары Нямеччыны, Францыі, Вялікай Брытаніі, Італіі, Фінляндыі, Еўразвязу і НАТО. Па выніках гэтых перамоваў Трамп паабяцаў Украіне шмат дапамогі і гарантыі бяспекі, але не ўдакладніў, што мае на ўвазе. Владзімір Зеленскі ў сваю чаргу зазначыў, што пытанне акупаваных украінскіх тэрыторыяў гатовы абмяркоўваць толькі на асабістай сустрэчы з Пуціним. Мы абмеркавалі гарантыі бяспекі як вызначальнае пытанне, як адпраўны пункт для заканчэння вайны. Інакш кажучы, мы пачынаем з таго, што павінна скончыцца, з абароны, і пачынаем рухацца да гэтага. Важна, што Злучаныя Штаты Амерыкі падаюць выразныя сігналы аб тым, што яны будуць сярод тых краінаў, якія дапамогуць, будуць каардынаваць і таксама браць удзел у наданні гарантыяў бяспекі для Украіны. Я лічу, што гэта вялікі крок наперад. Я вважаю, що це великий крок вперед. Падчас перамоваў з Зеленскім Трамп не ўздымаў тэму спынення агню як умову для пачатку замірэння. Сваім меркаваннем пра тое, якую цяпер пазіцыю наконт вайны Расіі і Украіны займае лідар Злучаных Штатаў, у эфіры праграмы «Студыя Белсат» падзяліўся амерыканіст Антон Пянькоўскі. Тое, чаго хоча дабіцца Дональд Трамп, я мяркую, што гэта такая паступовая дээскалацыя, то бок дамагчыся такого глобальнага перагледжання архітэктуры бяспекі ў Еўропе альбо такого на наступную гадзіну спынення вайны ўвогуле на дадзены момант немагчыма, і гэта падкрэслівае нават вось гэтая сустрэча з Владзімірам Пуціним, якая калі не была безвыніковай, але ж як казаў Дональд Трамп, яны сышліся па значнай колькасці крытэрыяў, але ж не дамагліся вось гэтай самой здзелкі. Беларускія вайскоўцы прыбылі на расійскі палігон Ашулук. Пра гэта паведаміла Міністэрства абароны. Там запланаваныя супольныя вучэнні з войскамі Расіі. Паводле інфармацыі ведомства, у вучэннях возьмуць удзел вайскоўцы вайскова-паветраных сілаў і войскаў супрацьпаветранай абароны. Плануецца, што яны правядуць запускі ракетаў і трэнаванні вядзення паветраных баёў, а таксама адпрацуюць зладжанасць выканання задач з расейцамі. Нагадаем, на верасень запланаваныя адразу два буйных вучэнні на тэрыторыі Беларусі, паводле лініі АДКБ і так званай саюзнай дзяржавы. Завод «Белджы» адмовіўся ад выпуску першага беларускага электрамабіля, які анансавала Акадэмія навук. Паводле слоў дырэктара беларуска-кітайскага заводу, вытворчасць такога аўтамабіля аказалася занадта дарагой. Першы айчынны электрамабіль прэзентавалі ў канцы минулага года. Пазней на палігоне прайшлі абкатку 5 даследных узораў. Цяпер праект згарнулі. Упершыню пра айчынны электракар загаварылі яшчэ ў 2017-м. Тэрміны яго стварэння некалькі разоў пераносілі. Летась падчас візіту на Белджы Лукашенка патрабаваў запусціць вытворчасць айчыннага электрамабіля да пачатку 2025 года. Цяпер Белджы плануе збіраць цалкам электрычнае аўта кітайскага брэнду «Джылі», якое адаптавалі пад беларускі клімат. Калі яно з'явіцца ў продажы, пакуль невядома. Трох палітвязняў судзілі ў Менску на тэрміны ад 3,5 гадоў паводле справы ініцыятывы «Пісьмо.Бел». Пра вынікі працэсу, што завяршыўся на мінулым тыдні, стала вядома праваабаронцам цэнтру «Вясна». Мужчынаў абвінавацілі паводле артыкулу аб стварэнні і ўдзеле ў экстрэмісцкім фармаванні. Павел Каранюхін, Александр Мазур атрымалі 3,5 гады калоніі, Александр Лыкшын на месяц больш. Акрамя таго, палітвязняў пакаралі вялікімі штрафамі. Супрацоўнікаў «Пісьмо.Бел» сілавікі затрымалі ў мінулым лістападзе паводле адміністратыўнай справы. Праз месяц КДБ прызнала сэрвіс так званым экстрэмісцкім фармаваннем, пасля чаго мужчынам выставілі новыя абвінавачанні. Ініцыятыва «Пісьмо.Бел» – гэта онлайн-сэрвіс адпраўкі лістоў і паштовак вязняў. Ён дапамагаў тысячам беларусам, у прыватнасці тым, што былі вымушаныя пакінуць краіну, адпраўляць лісты і заставацца на сувязі з пазбаўленымі волі блізкімі людзьмі. Пры гэтым толькі 10% корэспандэнцыі праз платформу адпраўлялася палітвязням, астатнія звычайным асуджаным. Насельніцтва Менску да 2030 года можа павялічыцца яшчэ на 25-30 тысячаў чалавек.
Пра гэта апавёў кіраўнік камітэту архітэктуры і горадабудаўніцтва гарвыканкаму Віктор Гудзько. Паводле звестак Белстату, на пачатак гэтага года насельніцтва Менску складала 1 мільён 996 тысячаў чалавек. Таксама гарадскія чыноўнікі абяцаюць павысіць забеспячэнасць менчукоў жыллём да 28 метраў квадратных на чалавека. Цяпер гэты паказнік меншы за 24 метры. Раней стала вядома, што на тэрыторыі былых прадпрыемстваў сталіцы пабудуюць каля 3 мільёнаў квадратаў жылля. У прыватнасці жыллёвыя комплексы з'явяцца на месцы былога авіярамонтнага і электрамеханічнага заводаў, ды птушкафабрыкі імя Крупскай. Каля 1000 камераў на дарогах беларускай сталіцы аўтаматычна выяўляюць аўтабяспраўнікаў і тых, хто за стырном, паведамляе ведамственнае выданне «На стражы». Паводле ДАІ, у Менску сфармаваная база прыкладна з 4000 кіроўцаў, якім нельга кіраваць аўтамабілямі. Калі машына з базы трапляе ў камеру назірання, адмысловая праграма ў рэжыме онлайн апавяшае пра гэта Дзяржаўтаінспекцыю. Пасля чаго інспектары правяраюць, хто кіруе гэтым транспартным сродкам. Калі гэта ўласнік, то да аўтапарушальніка скіроўваюць найбліжэйшы экіпаж ДАІ. Міліцыянты зазначаюць, што якасць карцінкі з камераў назірання дазваляе дакладна вызначыць асобу кіроўцы, нават калі тыя прыбегаюць да хітрыкаў, напрыклад, выкарыстоўваюць маскі. Запавольванне і стагнацыя айчыннай эканомікі. У студзені-ліпені паводле Белстату валавы ўнутраны прадукт павялічыўся на 1,3% у параўнанні з аналагічным перыядам летась. Афіцыйную статыстыку разбіраў Сцепан Кубік з нашага сайту belsat.eu. Ён звярнуўся па каментар да эканамісткі даследчага цэнтру Бярок Настасці Лузгіной. Са звестак Белстату вынікае, што галоўным тормазам беларускай эканомікі стала сельская гаспадарка. За першыя 7 месяцаў сёлета яна абрынулася амаль на 12% год да года. У статыстычным камітэце гэта патлумачылі пазнейшым, чым летась, пачаткам уборкі ўраджаю і нарыхтоўкі кармоў. Асноўным драйверам айчыннай эканомікі па-ранейшаму застаецца будаўніцтва. Працягвае падымацца з каленяў IT-галіна. Гэта ўзнаўленчы рост, бо цяпер доля сектару інфармацыі і сувязі ў ВУПе 4,8%. У найлепшыя часы для IT-сектару, калі ён у нас развіваўся актыўна, было на ўзроўні больш за 7%. То бок, гэта насамрэч проста такі ўзнаўленчы рост, хаця тэмпамі вышэй за іншыя сферы, акрамя будаўніцтва. А чаму ў студзені-ліпені скараціліся грузавыя перавозкі і сышла ў мінус апрацоўчая прамысловасць, чытайце ў артыкуле «Беларуская эканоміка рэзка запаволіла рост» на інтэрнэт-старонцы Белсату. І напрыканцы выдання звернемся да высокіх матэрыяў. Амерыканская астранаўтка Зіна Кардмен падзялілася чароўным таймлапсам з борту МКС. З ілюмінатара адкрываецца фантастычны від. Касмічны карабель Dragon V ад SpaceX, палярнае ззянне над Ціхім акеанам, агні ўзыходняга сузор'я Арыён і выбліскі спадарожнікаў. Рэдкія кадры нібыта пераносяць гледача ў іншае вымярэнне. Відэа ўжо цяпер, а таксама яго можна паглядзець у нашым інстаграм-канале. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаром эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж з вами развітваюся і заклікаю падпісвацца на соцсеткі Белсату і да актыўнасці пад нашым выпускам у Ютубе. Але не забывайцеся на лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.